Трыо вядучых стоп-гіра разам са сваім гоншчыкам Стыгам былі сапраўдным кашмарам для страхавых кампаній. За 15 гадоў здымак яны разбілі дзясяткі аўтамабіляў, Порше за 100 000 у сцяну, Драгстер за 250 000 у металалом. Электрагіперкар за 1 000 000 згарэў дашчэнту. Падчас тэстаў Porsche 997 GT3 Кларксон разагнаў аўтамабіль коштам больш за 100 000 $ і ўрэзаў яго ў агароджу трэка. У 2006 Рычард Хаман разагнаўся на рэактыўным драгстэры Vampire да 500 км/г. Падчас заезду лопнула адна з шын. Пасля аварыі машыну, якая каштавала каля $250 000, прадалі на аукцыёне па цане металалому. Але гэта не спыніла Хаманда. У 2017 ён знішчыў электрагіперкар Rimac Concept One коштам больш за $1 000 000. Аўто згарэла дашчэнту пасля аварыі ў Швейцарыі. Адзначыўся і Стыг. Ён разбіў Koenigsegg CCX за $500 000. Машына на вялізнай хуткасці ўляцела ў бар'ер проста падчас тэстаў на трэку. Але сапраўдны гнеў фанатаў праграмы выклікаў іншы эпізод, калі Джеймс Мэй дрыфтаваў на вінтажным Jaguar C-Type коштам $1,5 мільёна і спаліў не толькі гуму, але і шчапленне. Уладальнік аўто быў у лютасці, але прызнайцеся шчыра, менавіта за гэтае вар'яцтва мы і любім гэтых траіх хлапцоў. Ніхто так прыгожа не разбівае мільёны на колах.